Усіх вітаю, шаноўнае спадарства, гэта падкаст «Утульны горад», а мяне завуць Даша, і калі вы зазірнеце на вуліцу, вы, можа быць, не зразумееце, які ўвогуле зараз сезон. Я маю на ўвазе не сезон нашага падкаста, з ім-то якраз усё больш-менш зразумела, але сезон году. Таму што ў нас ці то восень, ці то зіма, ці то вясна, гэта заўсёды справа дыскусійная. Гарадскім менеджерам і менеджеркам усё адно даводзіцца вырашаць праблемы з тым, каб з аднаго сезона неяк плаўна перайсці ў іншы сезон, і каб пры гэтым горад працягваў функцыянаваць, і людзі, якія ў гэтым горадзе жывуць, не адчувалі сябе цалкам разгублена. І для таго, каб разабрацца, як гэта ўвогуле магчыма зрабіць, я запрасіла спадарню Ілону Ілішевіч, якую вы ўсе так моцна любіце, якая так часта бывае ў нашым падкасці. І добрый дзень, спадарня Ілона. Усім прывітанне. Скажы, калі ласка, увогуле, чаму гэтая гісторыя з пераходам ад аднаго сезона ў іншы, гэта ўвогуле нейкая асобная тэма? Ну, мне падаецца, з пункту гледжання майго бэкграунду, ён архітэктурны, урбаністычны, заўсёды у нас ёсць такое пытанне, таму што будынкі, гарадская прастора — гэта нешта стабільнае, тое, што пабудавана ў нейкім выглядзе, яно не вельмі гнуткае. То бок дамы, будынкі не змяняюць сваю форму, застаюцца тых самых памераў, колераў, іншых габарытаў заўсёды. А сезоны мяняюцца, варункі мяняюцца, таму не заўсёды можа быць тое, што запраектавана нейкім такім адным чынам, будзе добра дапасоўвацца да нейкага сезону ў годзе. Я б дзяліла іх пытанні вось гэтай сезонавасці, тыя пытанні, з якімі сутыкаюцца не толькі кіраўнікі, а ўвогуле гараджане і гараджанкі, таму што гэта самае галоўнае, напэўна. Гэтыя праблемы можна падзяліць на тыя праблемы, якія можна вырашаць нейкім чынам, гэта праблемы камунальныя, а ёсць таксама праблема праектавання. Я б хацела паразмаўляць менавіта пра гэтыя праблемы, таму што вось гэта мае дамены, і ёсць шмат цікавых нейкіх даследаванняў, цікавых гайдлайнсаў, яшчэ чагосьці, якія дапамагаюць зразумець, як праектаваць лепей, каб мы чуліся лепей і ўлетку, і ўзіму. Увогуле, я калі рыхтавалася да выпуску пра дзяцей у горадзе, там мы закраналі тэму школак. Па-першае, для мяне адкрыццём было, што па ўсім Савецкім Саюзе былі не аднолькавыя школы ва ўсіх гарадах, і іх была там некаторая колькасць гэтых тыповых праектаў. Калі адкрыць кожны асобны праект, там будзе напісана, пад якую кліматычную зону разлічаны гэты праект. У Савецкім Саюзе іх там была пэўная колькасць, таму што зразумела, што надвор'е там на, Божа даруй, дальнім усходзе і надвор'е ў якім-небудзь Узбекістане, яно адрозніваецца. Я так разумею, гэта з гэтай сферы таксама штосьці. Ну так, можна казаць, што, напрыклад, нават калі мы падарожнічаем, мяне было такое, я глядзела на архітэктуру, і можна было заўважыць, што, напрыклад, дзе цяплей, там вокны будуць меншымі, а дзе у нас больш надвор'е такое зімнае, вокны будуць больш вялікія, таму што папросту каб даць вось гэты доступ сонца. І вось гэта першы такі самы базавы прынцып, але гэта ўсё ўтваралася так неяк на пачуццях. Людзі папросту адчувалі, што калі вось там зрабіць, ім трэба рабіць акенца паменш. Калі мы говорим про гарадскую прастору, там няма такіх традыцыйных падыходаў доўгіх нейкіх, проста таму, што калі зараз мы плануем гэты горад, плануем ужо заходзячы з нейкіх нарматываў, з нейкіх разуменняў больш сучасных. Калі ёсць паглядзець на нейкія гэтыя гайдлайнсы, напрыклад, пра зімовае праектаванне, там яшчэ шмат будзе пра псіхалагічны стан, калі такое надвор'е. Не заўсёды пра гэта думалі тыя ж савецкія часы, як праектаваць горад, напрыклад, каб ён не быў сумным. Гарадское асяроддзе, калі пачнем ужо размаўляць менавіта пра зіму, то ў нашым выпадку можна размаўляць нават не пра зіму, а такое нейкі міжсезонне, таму што зіма таксама часценька выглядае такая шэрая, дажджы, яшчэ штосьці. У нас з кастрычніка па красавік надыходзіць вось гэтае невядома што. Я б карацей прыдумала нейкі асобны тэрмін для гэтай пары года, таму што гэта не восень, не вясна, не зіма, а вось штосьці незразумела такое, то маразы, то... Вось, гэта ёсць як ёсць, далей так і будзе, таму што клімат змяняецца. Гэта тое, што мы павінны мець на ўвазе, тое, што будзе больш дажджу, часцей будзе такая шэрая, у нас часцей за ўсё нейкае такое шэрае надвор'е. Чаго нам не хапае? Не хапае колеру, напрыклад. Першае, што можна рабіць, гэта каляровае праектаванне гарадской прасторы, каб не ўсё было нейкае такое размалёванае, каб у гэтым быў таксама густ, але, напрыклад, павінны быць нейкія арыентыры каляровыя, нейкія будынкі, элементы будынку, дэталі могуць быць нейкіх там пэўных колераў. Таксама тычыцца і зеляніны, таму што зеляніна зялёная
улетку, вясной, да божа. Напрыклад, калі у нас лісця, няма траўнікаў, яшчэ чагосьці, то шмат дрэваў, кустоў, таксама яны маюць вельмі прыгожага колеру галінкі. Там чырвоны, яшчэ якія. Таксама гэта можна мець на ўвазе. Сухацветы, якія застаюцца такім прыгожым залатым колерам і глядзяць, калі ёсць снег, таксама глядзяць пад гэтага снегу. Калі няма, таксама робяць нейкія вось гэты аб'ёмныя, прыемныя нейкія масы, ну, каб не была пустая вуліца і каб гэта было прыемна за гэтым назіраць. Папросту, калі паглядзець на колеры, там, зеляніны, колеры будынкаў, колеры, то ўжо становіцца прастора псіхалагічна для нас больш прыемнай. Ёсць такая загадка дзіцячая: зімой і летам адным цветам. Мне падаецца, што усякія гэтыя елачкі, туі і ўсе астатнія файныя расліны, яны б нас радавалі не толькі пад Новы год, просто штодзённа. Тут пагаджуся, але таксама трэба мець на ўвазе, каб была нейкая разнастайнасць, якая прыемна не толькі для вокаў, але і для асяроддзя. І для птушак, таму што як бы не ўсе птушкі любяць тыя самыя сосенкі, камусьці і іншыя дрэвы падавай. Окей, глядзі, вось наконт гэтай каларыстыкі я, калі ты апісвала, проста успомніла Менск яскрава, калі ты ідзеш па праспекце Незалежнасці і проста ў цябе гэтыя гамахі такія каменна-мармурова-шэрыя, і неба ў цябе такога ж самага колеру нізкая-нізкая. Ты проста ідзеш, і у цябе ў галаве пачынае граць песня «Молчат дома», там, дзе жыць жыло і неуютна, зато уютно умирать. З іншага боку, у Гродні, дзе, ну, як быццам бы наўмысна гэтага не рабілі, калі ты знаходзішся ў цэнтры, у цябе, прынамсі, ёсць фарны касцёл з гэтым блакітным дахам, у цябе ёсць на вуліцы Савецкай дамы з чырвоным дахам, і неяк гэта ўжо выглядае больш сімпатычна. А яшчэ, калі кавярні і так далей, яны яшчэ намагаюцца неяк упрыгожыць гэтыя там сцены будынкаў, то гэта мне, напрыклад, яшчэ больш утульна гэта ўсё адчуваецца, нават калі зноў жа вось гэтае шэрае нізкае неба, туманы і ўсё астатняе. Ты узгадала не толькі тэму каларыстыкі, але тэму архітэктурнай дэталі. То бок, калі мы маем нейкія ўпрыгожванні, нейкія мелкія рэчы, яны таксама камфортова не толькі ўзімку, але заўсёды, бо гэта больш такі чалавечы маштаб. Чаму нам не камфортова ўвогуле на вуліцы зімой? Часцей за ўсё гэта праз вецер. І вось таксама адмысловае праектаванне можа дапамагчы ў гэтым ці наадварот. Падаецца, шмат хто з нас заўважаў, што на вялікіх праспектах ці дзе ёсць нейкія супервялікія будынкі, хмарачосы, не дай Божа, чи яшчэ штосьці такое падобнае, там заўсёды будзе вецер. Таму што вялікая роўная паверхня правакуе тое, каб гэты вецер з'яўляўся. А вось такія мелкія архітэктурныя дэталі, нейкія там балконы, яшчэ штосьці, ці калі мы робім структуру і паверхню не проста ад першага паверха да астатняга такой роўнай, а робім нейкую там па тыпу лесвіцы, больш складаныя фасады ўвогуле. Памагае зменшыць вось гэтыя ветравыя потокі. Можна рабіць яшчэ нейкія навесы, нейкія галерэі. Галерэі ўвогуле я не ведаю, чаму у нас яны не выкарыстоўваюцца, калі у нас так шмат ападкаў. А як яны выглядаюць? Вось у нас ёсць будынак і утоплены першы паверх, і мы як пад навесам гуляем, такая вот вуліца пад дахам, можна так казаць. Яны часта выкарыстоўваюцца, калі сонечныя, вельмі цёплы край, каб там была цень і ад сонца схавацца, але гэта таксама ад дажджу вельмі добра будзе дапамагаць і будзе больш камфортова шпацыраваць, нават калі вось не вельмі добрае надвор'е. І ўсё гэта таксама дапамагае неяк схавацца ад ветру. Прыстанкі транспарту таксама могуць быць запраектаваны такім чынам, каб можна было схавацца, а не папросту яны там былі адкрытыя з усіх сторон. У некаторых краінах нават яны ацяпляюцца. Таксама наконт ветра, то ўвогуле, як мы ставім будынкі, якім чынам яны знаходзяцца ў прасторы, гэта таксама вывучаецца. Напрыклад, я памятаю там на нейкім 3-м курсе ці яшчэ калі на архітэктурным факультэце у нас была такая рэч, як архітэктурная фізіка. Штосьці такое неверагоднае, яно так называлася, але на самой справе будавалі нейкія схемкі, як будзе утварацца ці не утварацца вецер пры пэўных расстаноўках будынкаў. Вось зараз такія добрыя вылічальныя тэхналогіі, што гэта ўсё можна падлічыць вельмі якасна і потым паглядзець, як з дапамогай дрэваў, як з дапамогай фасаду, з дапамогай расстаноўкі будынкаў можна зрабіць вось гэтую прастору больш камфортовай і менш ветранай. Слухай, а ёсць, напэўна, яшчэ такая праблема, калі ў нейкіх месцах там увогуле няма будынкаў і не вельмі зразумела, што з гэтым самым ветрам рабіць. Напрыклад, гродзенскія зараз зразумеюць. Крацей, паміж прыпынкам Вішнявец 7 і ўжо непасрэдна
пасёлкам Паўднёвы, там кшталту кіламетр чыстага поля. Падаецца, што ну што там прайсціся, ну камнем дакінуць, так? І ў добрае надвор'е я часта выходзіла на гэтым прыпынку, ішла пешу, там кшталту 15 хвілін прагулялася нармальна. Але калі вецер, а яшчэ з неба штосьці падае, ты проста стаіш і думаеш, што мне таксі выклікаць дзеля вось гэтага кіламетру, ну таму што гэта проста немагчыма. І у мяне да сябе пытанне, калі у горадзе здараецца ну вось такое, калі у вас там чыстае поле паміж там нейкімі перасадкавымі лініямі, скажем так, што з гэтым можна зрабіць? Па-першае, павінна адказаць, што ўвогуле такога ў горадзе адбывацца не павінна. Ну, мы павінны выкарыстоўваць усю прастору, якая ў нас ёсць, больш кампактна, тады гэта будзе больш эфектыўна, больш удобна. Яна і выкарыстоўваецца, на там поле кукурузы расце. Ну добра, тады увогуле адказ гэта ландшафтны дызайн. Вось, каб не было гэтага ветра, каб было больш камфортова і прыемна назіраць нават, то мы патрабуем шмат дэталяў, бо ветра няма там, дзе шмат нейкіх для яго перашкодаў. Дрэвы, кусты, земляныя масы таксама, то есть можна зрабіць нейкую горку, яшчэ штосьці. Больш складаным зрабіць гэты шлях для ветра, каб больш камфортовым быў шлях для чалавека. Я зараз падумала, ці кукуруза там, ці рапс, ці і тое іншае. Ну ладно. Зноў жа, з гэтым чыстым полем ты нічога не зробіш, калі ў цябе навальніца, дождж і ўсё астатняе, правда? Ты кажаш, у горадзе ў прынцыпе такога не мусіць быць, што у вас поле раптам пасярэдзіне горада і вы там вырошчваеце кукурузу. Табе не падабаецца такі падыход. Такое можа быць, калі гэта запраектавана пэўным чынам, таму што ёсць urban farming, нейкае там фермерства, калі інтэгруецца нават не папросту нейкія гарадскія агародзікі, а інтэгруюцца вось паля ці яшчэ штосьці. Але гэта должно быць запраектавана такім чынам, каб чалавеку не патрэбна было ісці каля гэтага поля ад нейкай кропкі да кропкі, каб яно было ў цэнтры, у сярэдзіне чагосьці. Ну, увогуле, вось гэтыя нейкія пасадкі, нават вялікага памеру, могуць быць таксама з пункту гледжання зімы добрымі, таму што калі ў нас шмат вось гэтай паверхні асфальту ці нейкай пліткі ці яшчэ чагосьці, то часцей за ўсё з яе снег прыбіраецца і вывозіцца. Калі я памятаю, у нас да тых часоў так робяць, то есть ён дзесьці потым складуецца за межамі горада нават. Але гэта не вельмі добры падыход, таму што снег гэта крыніца вады для грунта потым, каб потым ўжо зеляніна была зялёнай, а не пажухлай. Вось, таму таксама праектаванне вялікіх, ну не палёў, я б казала, напрыклад, каля вуліцы, каб была добрая такая паласа для зеляніны. Па-першае, там раз могуць расці дрэвы, каб вось гэты вецер нам перашкаджаў, а таксама туды можна адразу снег перасоўваць. Не вывозіць яго кудысьці, а папросту каля гэтай сцяжынкі пакласці, і потым ён тане. Зразумела, яшчэ зімой, мне падаецца, ёсць праблема светавога дню, які вельмі кароткі. І мы тут на папярэдні Новы год таксама запісвалі выпуск з экаактывісткай Палінай Бурко. І вось яе, напрыклад, бянтэжыць, калі вельмі шмат усякіх ліхтарыкаў і усялякай пасеткі, таму што ну, гэта дрэнна для экалогіі, гэта светлавое забруджванне і так далей, і так далей. З аднаго боку, з іншага боку, а што рабіць, калі ў цябе рэальна светлавы дзень 5 гадзін, і пры гэтым яшчэ ў цябе, значыць, гэтыя туманы і хмары, і ты сонца не атрымоўваеш зусім ніяк. Вось у цябе ёсць, можа быць, нейкі рэцэпт, як зрабіць так, каб гэтых ліхтароў не было занадта? Ёсць папросту такі падыход да праектавання асвятлення, гэта падыход па сцэнарам. Напрыклад, не просто пасвятляць усё, што нам захочацца, вось розныя будынкі, там усе сцяжынкі, а папросту вывучаем, як людзі карыстуюцца прасторай. Напрыклад, вось там уранку часцей за ўсё дзеці пойдуць у школу, людзі там разыходзяцца па прыпынках, каб даехаць дзесьці да працы. Потым увечары ўжо все збіраюцца там кудысьці яшчэ ідуць, а ўночы, напрыклад, калі небяспечна, у нас не шмат людзей на вуліцах, і наша нейкая мэта іх у адну нейкую прастору, на нейкую вуліцу завесці, каб там было больш людзей і все чулі себе бяспечна. Вось мы можам па вось гэтым сцэнарам падсвятляць пэўныя кавалкі ў пэўныя часы, арыентуючыся на вось гэтае карыстанне прасторы. Гэта першае. Наконт светлавога забруджвання папросту выкарыстоўваць новыя гэтыя ліхтары. Ёсць ліхтары, якія не падсвечваюць паветра, як гэта адбываецца з гэтымі звычайнымі, чаму ёсць вось гэтае забруджванне, а якія падсвечваюць аб'екты. Там сцежкі, нейкія дрэвы, будынкі. У Менску ўжо шмат такіх усталявалі, і можна было заўважыць, што нібыта сталася цямней. Тебе падаецца, што цёмна, нічога не відаць, а потым ты бачыш, а не, ну ўсё ж відаць. Я бачу ўсё, я бачу ўсе элементы, папросту, што паветра не свеціцца. І яны больш эканамічныя, менш выкарыстоўваюць энергію, гэта таксама будзе больш экалагічна. Вось, ну і такі вось падыход папросту нейкага балансу. Экалогія, з іншага боку, таксама камфорт чалавека.
Скажи, у тебя ёсць яшчэ штосьці дадаць менавіта пра гэты зімні перыяд складаны? Про зімні перыяд я яшчэ могу казаць, што для камфорту чалавека зімой патрэбна не толькі, каб яму было камфартова фізічна, але таксама, каб было цікава і было што рабіць. Таму што улетку у нас шмат ёсць варыянтаў, там пайсці ў парк, пайсці там дзесьці шпацыраваць, яшчэ штосьці, а зімой гэта трошкі цяжэй, і таму таксама ёсць пэўныя падыходы, гэта там праектаванне, каб на каньках пакатацца, нейкіх такіх прастораў, нейкія такія карманныя паркі, якія арыентуюцца на сонца, каб там было камфортова пасець, бо калі мы на сонечным баку знаходзімся, нават там можна адчуваць сябе на 10 градусаў цяплей, чым ёсць на самой справе, калі сонейка ёсць. Ну вось нейкія такія актыўнасці, нейкія там ярмаркі, яшчэ штосьці, кірмашы, вось усё гэта, каб выводзіць людзей папросту на вуліцу. Ну і ўвогуле праектаваць так, каб было больш сонца. У нас ёсць вось гэтыя нарматывы па поводу інсаляцыі. Але гэта інсаляцыя часцей за ўсё, каб у вокны будынкаў, якія побач заходзіла сонца, там пэўную колькасць гадзін, каб там не было нейкіх хваробаў. Але таксама трэба глядзець, каб і на гарадскую прастору таксама гэта працавала. Ну і гэта вось праектаванне такіх пэўных формаў дахаў, каб яны больш прапускалі гэтае сонца, каб вось гэтыя самыя дрэвы, калі яны нам дапамагаюць, калі ёсць вецер, але каб у них галінкі былі празрыстыя, каб сонейка таксама прыхадзіла. Ну і вось нейкія шэлтары ад ветра, ад ападкаў, гэта могуць быць таксама поп-ап, такія часовыя нейкія рэчы, папросту падыходзіць ад свайго досведу, што нам зараз перашкаджае, намагацца, каб гэтага не было. Ну я мушу сказаць проста вось па маіх уласных уражаннях, як ты сказала, вецер гэта мой асноўны боль, таму што у прынцыпе я магу гуляць, калі там тэмпературы вельмі нізкія, то бок мінус 20, окей, я просто апрану пухавік, шапку і я магу прайсці некалькі кіламетраў, ну мне нармальна. Але калі вецер, мяне калачом з дому не выцягнеш, таму што ад яго проста ўратавання няма, тебе ніякі пухавік не дапаможа, тебе затувае паўсюль. Ну так, гэта вось адна з асноўных праблемаў, якія трэба вырашаць таксама з дапамогай праектавання, каб не трэба было выставляць нейкія сценкі ад ветру, бо ёсць вось гэты парог камфорту, калі 5 метраў у секунду хуткасць ветра, вось гэта парог камфорта чалавека. Вышэй нам ужо увогуле вельмі жудасна, і калі вось ён пастаянна, то ўсё, трэба штосьці рабіць, ставіць нейкія сценкі, загароджы, а гэта не вельмі прыгожа. Давай тады мы перайдзем да нейкіх больш міжсезоння, значыць там тая ж самая вясна прыўкрасная, калі ўсё расцвітае, кветачкі і так далей. Якая праблема можа быць? Снег растаяў, па калена вады на вуліцы. Я б казала больш пра ападкі і таксама пра шэрасць, таму што ўсё вось расквітае, ну гэта ўжо такая позняя вясна, часцей за ўсё гэта вось недазіма ў нас ёсць. Так, вільгоці, ападкі, гэта тое, што застойваецца дзесьці вада. Гэта таксама пра праектаванне. Праектаванне такім чынам, каб вадзе было куды заходзіць, і тут ёсць два бакі. Першая частка, як мы гэта запраектавалі, а другая частка, як мы гэта пабудавалі. Можа быць запраектована такім чынам, што ўвогуле так вось ідуць ападкі, вада скатваецца кудысьці там на траўнік. Гэта добра, калі на траўнік, таму што калектары лепей шмат гэтых ападкаў не складваць. Таму што мы павінны насычаць вось гэтую глебу, як я казала, імітаваць гэты натуральны цыкл вады ў прыродзе. Я думала, праблема ў том, што жабы завядуцца. Не, у нас шмат такіх паверхняў, як асфальт, нейкая плітка і гэтак далей, і яны не прапускаюць воду, і глеба застаецца сухой, а потым мы задаемся пытаннем, чаму у нас трава жоўтая ўлетку. А што здарылася? Вось, таму што мы папросту гэту глебу не выдаем ваду, вывозім яе ў калектар, а калектар выводзіць дзесьці далёка за межы горада. І, ну, як бы вады няма. Але часцей за ўсё у нас можа адбывацца так, што паклалі нейкую сцежынку так, што она потым такімі гарбамі пайшла, потым лужы, вось гэта ўсё, таму вельмі важна таксама вось якасна гэта яшчэ і пабудаваць. Ну і ўвогуле з гэтымі вспліткамі усімі таксама можа быць вельмі слізка. Я памятаю, калі толькі былі адчыненыя станцыі метро Барысаўскі тракт і ўручча, там была вось гэтая гладзюткая плітка, такая мармуровая, ці якая она там была. Так было слізка, што потым дзесьці тыдзень абраблялі, каб яна была не такая слізкая, таму што яна была такая вельмі прыгожая, як люстэрка, але ну, гэта было не вельмі камфартова. Таксама ёсць такая розная плітка, напрыклад, якая выкарыстоўваецца ў нейкіх гарадах, дзе цёпла і амаль няма ападкаў, але для нас яна не падыходзіць, таму што толькі трошкі вадзічкі і ўсе будуць падаць. Гэта раптам балючая для мяне тэма, таму што моя бабуля, дай Бог здароўя, мінулым годзе паламала нагу, вось менавіта таму што яна выйшла, а там, значыць, гэтая слізкая паверхня, яна спатыкнулася, і як бы зараз ёй ўсё больш-менш добра,
Але ўсё ж таки для чалавека, якой там пад 70 год, ламаць канечнасці за лішні раз не варта. І зараз, напрыклад, калі адбываецца штосьці такое з надвор'ем, яна просто не выходзіць далей за свой уласны падворак. Яна такая: я не пайду, я баюся скользаты. Наколькі можна абмежаваць чалавека просто тым, што не паклапаціцца аб тым, як неяк даць рады з гэтымі ападкамі. У некаторых гарадах увогуле падагрэў ёсць нават на вуліцах, але я яшчэ не ведаю, што я сама пра гэта думаю. Гэта таксама не вельмі экалагічна. Абсалютна. Усе чакаюць лета. Калі яно надыходзіць, мы хаваемся пад кандыцыянерамі, п'ем халодную ваду і кажам пра тое, што лепей бы ўжо была зіма. Калі халадноты хоць і пранесся, тут ты не ведаеш, што рабіць. Для мяне, напрыклад, уратаваннем было варшаўскае метро гэтым летам, таму што ты туды спускаешся, там прахладна. І ў мяне часу да часу былі думкі кшталту: можа увогуле не хадзіць ні на якую працу, а працаваць у вагоне метро. Наконт лета вось праблемы выклікаюць, як узімку выклікаюць вятры, вялікія прасторы паміж забудовай. Летку гэта адразу спякота. Вось гэтыя вялікія паверхні фасадаў, дахаў, асфальт, ходнікі, ўсё вось гэта награваюцца і падвышаюць на колькі градусаў, не ведаю, можна на 10, на 15 могуць падвысіць тэмпературу вакол чалавека. Машыны ўсе вельмі гарачыя заўсёды. Увогуле ад гэтага робіцца вельмі некамфортна. Дрэвы яны вельмі шмат могуць вырашыць, дрэвы з траўнікамі таксама. Па-першае, таму што гэта натуральная паверхня, якая такім чынам не награваецца. Яны ахалоджваюць паветра, то бок калі няма дрэва, то можа быць паветра дзесьці пад 40 нават каля нейкага аўто. Калі стаіць дрэва, то там уже можа быць 30 градусаў, 35. Але ж дрэвы падаюць на машыны, калі навальніца. Гэта ўжо не ведаю, што з гэтым рабіць. А гэта ўжо коштуе, значыць, трэба прыбіраць свае машыны ад дрэваў, калі навальніца пачынаецца. Вось, гэта тыя самыя траўнікі, якія там набралі вады, напрыклад, потым ахладжаюць паверхню. Вельмі важна, каб была зеляніна ў горадзе нават з гэтай тэмпературы. Гэта паніжае такі эфект, называецца эфект цеплавой выспы. Гэта горад, які заўсёды будзе цеплець, чым усё навокал, і чым больш там будзе дрэваў, тым менш будзе вось гэтая розніца паміж натуральным ландшафтам і гарадскім ландшафтам у тэмпературы. Водныя нейкія аб'екты таксама вельмі дапамагаюць. Рэкі, фантаны ўвогуле гэта такая радасць, каб там купацца, ахладзіцца, гэта вельмі важна. Вось калі ўжо пашлі прыклады з Варшавы, то ў Варшаве усталёўваюць такія рамкі водныя, ці гідранты кладуць, падлучаюць да гідрантаў нейкія такія шлангі пажарныя, якія таксама распыляюць воду, можна падысці, неяк ахладзіцца, і ідзеш далей ўжо так больш прыемна. І цень, тыя самыя галерэі, якія могуць спасаць нас ад ападкаў, яны і спасуць нас ад сонца. Я зараз успомніла пра шлангі, вясёлая гісторыя, як я хадзіла ў школе улетку, было штосьці кшталту. Гэта называлася летняя практыка, гэта калі ты прыходзіш у школу і выконваеш там нейкія дзіўныя сельскагаспадарчыя працы. У вас было такое ў школе? Так, выкалупвалі зелянінку з плітачкі. Вось, я памятаю, была жудасная зноў жа спякота, і там нейкім хлопцам далі заданне паліваць клумбы са шлангаў. Мы там штосьці таксама калупалі зеляніну з плітачкі, і яны нас абрызгвалі, яны думалі, яны нам горш робяць. А мы такі: да, хлопцы, давайце яшчэ. Яшчэ з базавых нейкіх рэчаў гэта доступ да вады, каб можна было там набраць себе папіць чагосьці, з нейкія фантанчыкі з вадой, яшчэ штосьці. Таксама супер, калі гэта ёсць у горадзе улетку. Таму што колькі пластыку насамрэч сыходзіць за кошт таго, што ты проста заходзіш у краму і купляеш гэтыя пластыкавыя бутэлькі бясконца. А тут як бы у цябе ёсць адна бутэлька, ты можаш проста сабе набраць прахладненькай вадзічкі і файна. І больш шчыльная забудова, напрыклад. Тая шчыльная забудова, якая будзе дапамагаць нам рэдукаваць вецер узімку, гэта шчыльная забудова будзе даваць нам цень улетку. Але таксама трэба зразумець, што там можа быць цень зімой, а калі нам хочацца на сонейка, можна паглядзець, вось як ідзе баланс гэтых цёплых, такіх больш зімных днёў, і там уже глядзець, як праектаваць. Але больш шчыльная забудова заўсёды лепей, бо і нам менш трэба ад кропкі А до кропкі Б ісці, нам больш прыемна ісці, і не будзе гэтага ветру, будзе цень улетку. Супер, шчыльная забудова, лайк.
Некалькі разоў я амаль губляла прытомнасць у грамадскім транспарце за кошт таго, што лета спякотна, няма кандыцыянераў, людзей шмат, і ты стаіш, і ў нейкі момант у цябе перад вачыма ўсё плыве. І тут, падаецца, вельмі проста выйсці, ну, пастаўце тыя кандыцыянеры, але з тым, што ў вас 120 чалавек у маленькім аўтобусе, ну, кандыцыянеры не вырашаюць гэтую праблему, скажем так. Ну, гэту праблему вырашаюць планаванне маршрутаў. Кандыцыянеры гэта камфортова таксама, таму што адчыніць вакно не заўсёды дапамагае. Ну, так, каб менш было людзей, і папросту гэта прыемней, каб не кранацца іншых суседзяў, платных суседзяў, так. Гэта планаванне маршрутаў, калі мы глядзім на сцэнары, колькі дзе, калі людзей у нас ёсць. Увогуле, я не ведаю, як ставіцца да кандыцыянераў як бы увогуле, таму што яны спажываюць электрычнасць, яны як бы не вельмі экалагічныя, там яны псуюцца, неяк трэба гэта ўсё перапрацоўваць. Але з іншага боку, я як успомню свае летнія сесіі, калі ты сядзіш і проста табе трэба пісаць нейкі там тэст ці штосьці, у цябе ў памяшканні плюс 35, і ты думаеш, боже, да які тэст, якія экзамены, я просто тут зараз памру. І я сабе ўяўляю, як людзі, якія праходзяць не проста на сесію там 6 экзаменаў здасці і пойдзе сабе шчаслівы ці шчаслівая, а якія ходзяць кожны дзень у офіс, а там можа не быць ні вентылятара, нічога. Вось як бы я тут узважваю, і я не ведаю, што мне даражэй, здароўе людзей ці экалогія тая. Ёсць тэхналогіі, каб будынкі самі рэгулявалі свой стан, вось гэты мікраклімат, каб ён быў пастойны, каб трэба было менш выкарыстоўваць узімку абагрэв, а летам кандыцыянер, папросту гэта, як мы сцены праектуем, каб яны не аддавалі холад ці цяпло ў паветра на вуліцу, сохранялі тое, што ёсць унутры, каб праз вокны, калі нам патрэбна, шло сонца на награвала, калі не, то нейкія заслоны былі. Таксама вось праектаванне можна зрэдукаваць гэты час карыстання гэтымі не вельмі файнымі для экалогіі рэчамі па тыпу кандыцыянераў ці абыгравальнікаў нейкіх электрычных ці яшчэ якіхсьці. А што тычыцца грамадскага транспарту, у гэтым сэнсе папросту трэба рабіць больш камфортовыя варункі для карыстання альтэрнатыўнымі спосабамі перасоўвання, там нейкія самакаты, веласіпеды, ролікі пехам. Калі гэта будзе камфортова, і вось на нейкія такія зразумелыя дыстанцыі, тады не патрэбна будзе вырашаць, як там 120 чалавек правесці ў гэтым аўтобусе, таму што там 60 з іх пойдуць пехам ці на ровары. Давай яшчэ крышку пра сцены пагаворым. Я не ўяўляю, а як можна неяк асабліва праектаваць сцяну, ну як бы ты яе шырыну там даўжыню закладаеш і ўсё, а аказваецца не. Многа розных матэрыялаў. Я таксама вось уже даўно не сутыкалася менавіта з такім аб'ёмным праектаваннем, якое не тычыцца гарадской прасторы ці гарадскога планавання. Ну, сцяна, ёсць некалькі складнікаў, не толькі там нейкі, ну, кірпіч, окей, но то таксама супер, таму што там ёсць нейкія дзірачкі, якія таксама файную ізаляцыю робяць. Паветра гэта найлепшы ізалятар. Таксама там могуць быць яшчэ нейкія матэрыялы, нейкія слаі, якія дапамагаюць адбівацца цяплу і заставацца на вуліцы, калі гэта патрэбна ўлетку, і ў дому, калі гэта патрэбна ўзімку. Скажы, калі ласка, можа быць, ты хочаш яшчэ штосьці сказаць пра сезоны года ў горадзе, што я яшчэ не запыталася? Мне падаецца, я ў кожным выпуску і на кожнай сваёй лекцыі ці яшчэ штосьці распавядаю, кажу пра тое, што ўвогуле няма такой магчымасці, мне падаецца, скласці вось нейкі буклет, нейкі падручнік, дзе будзе апісана ўсё, каб зрабіць там штосьці больш камфортовым. Так не будзе гэтага падручніка для зімовага ці летняга праектавання гарадскіх прастораў, каб вырашаць усе праблемы. Папросту трэба ісці за досведам чалавека, і калі мы кажам вось пра гэтыя гарадскія планы, адміністрацыі, якія выдаюць вырашэнні, як будзе выглядаць там уваход у пэўную кавярню, ці як будзе выглядаць гэтая прастора, яны пагаджаюцца ці не пагаджаюцца, ці плануюць увогуле, як развіваецца горад. Заўсёды трэба паглядзець на людзей у горадзе, паглядзець на іх досвед там за апошнія некалькі гадоў і спрагназаваць, як гэты досвед будзе ці не будзе змяняцца. І вось ужо апапіраючыся на гэты досвед, тады ўжо глядзець, з якімі праблемамі яны стукаюцца, іх вырашаць. Калі мы гаворым пра вось гэта зімняе праектаванне, першае, што нам прыходзіць да галавы, вецер. А ўжо як з гэтым ветрам змагацца, там ужо вырашыць не так цяжка на самой справе. Дзякуй табе вялікі, мне падаецца, гэта лепшая выснова для гэтага выпуску. Шаноўнае спадарства, крыйцеся ад ветру, стаўце лайкі, зорачкі, усе астатнія прыемныя адзнакі, і хутка мы з вамі пачуемся. Уважаемые пассажиры, памятайте, вы обязаны оплатить проезд. Набывайте проездные билеты до начала поездки.